Акцыя «1000 дрэв да тысячагоддзя Брэста» стартавала ў канцы мінулага года. Ініцыятарам яе стаў гарадскі выканаўчы камітэт. Тады мінулай восенню ў парку тысячагоддзя было высаджана каля 200 дрэў розных парод, сярод якіх ліственніцы, дэкаратыўныя яблыні, пірамідальныя дубы, кедры. Акцыя прадоўжылася і сёлета. Цяпер да дрэў, пасаджаных тут раней, дабавіліся яшчэ 15. Далучыцца да агульнай справы азелянення вырашылі і супрацоўнікі камітэта дзяржаўнага кантролю Брэсцкай вобласці. Кіраўнік установы Дмітрый Баско прыйшоў на гэтае мерапрыемства усёй сям'ёй. І сваё дрэва, агульны парк да тысячагоддзя горада над Бугом яны таксама садзілі разам. Я думаю, что это дерево, посаженное вместе с сыном, мы запомним, и он запомнит. И в последующем, конечно, приходя сюда, можно будет всегда сказать: сын, это дерево посадили мы с тобой. Ліпы, якія пасадзілі супрацоўнікі камітэта дзяржаўнага кантролю Брэсцкай вобласці, растуць хутка. У іх вялікая плошча ліствы. І праз некалькі год яны не толькі будуць ствараць тут агульную сімфонію утульнасці для адпачываючых, а і абараняць паветра ад забруджанасці і шкодных выкідаў. Удзел у акцыі супрацоўнікі камітэта дзяржкантролю прысвяцілі таксама 100-гадоваму юбілею сваёй установы. В этом году исполняется 100 лет органам государственного контроля. Это в 1919 году был образован комиссариат государственного контроля. Это в Белорусской Советской Социалистической Республике. Ну и в этом году нашим органам 100 лет. Это один повод. Второй повод, конечно, это парк тысячелетия. Это символично. В этом году 1000 лет городу. И мы решили внести свою лепту, высадив эту аллею. Супрацоўнікі камітэта дзяржаўнага кантролю вобласці плануюць і надалей прымаць самы актыўны ўдзел і ў іншых агульнагарадскіх праграмах і мерапрыемствах да тысячагоддзя горада. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».